Расскажите про то, как белорусская оппозиция жила в 90-е годы, вот еще до таких моментов, как были в 2020 году, еще до того, как я родился. Что делала белорусская оппозиция, как она жила, как финансировалась? Ну, зрозуміло, все мають корні адтуль ще з 90-х годів. Там вже то, що ёсць сёння, оно почало формироваться менавіта ў тыя гады. Вось, літаральна, вось адразу пасля развалу Советского Союза стварылася новая ситуация. Вось, вы ведаеце, што шло рабаванне прадпрыемстваў, вось, рабаванне фінансавай сістэмы. І, несумненна, паколькі у грамадстве ўсё звязана, то непазбежна гэта павінна было неяк адбіцца і на пазіцыйным працэсе. Это вельмі важна разумець. Вось, што это не быў нейкі ізаляваны працэс, а это быў, значит, працэс взаемазвязаны з тымі працэсамі, які адбываліся ў цэлым беларускім грамадстве. Але не толькі. Пэўна сістэма дачыненняў паміж апозіцыйнымі сіламі і паміж заходнімі групоўкамі палітычнымі, якія мелі зацікаўленасць у працы з такімі краінамі, як наша краіна, ніяк не выключэнне. Яна ўжо, эта практыка ўжо была сфарміравалася. І ясна, спачатку гэта было, калі канец 80-х, пачатак 90-х, гэта была, якая прыцягвала, скажем, людзей, якімі кіравалі на перш ідэі. То есть ідэйная апозіцыя, якія ішлі з такімі глыбокімі ўжо перакананнямі, што сістэму трэба мяняць к лепшаму. Тым ліку я быў сярод гэтай апозіцыі, хаця я пачынаў яшчэ значна раней, зусім не ў канцы 80-х, моя дзейнасць пачалася ў 70-х годах, як дысідэнцкая дзейнасць па сутнасці. Таму я добра ведаў і Сахарова, і Новадворскую, і іншых, таму што тады цэнтр палітычнага жыцця ў тыя гады, конечно, быў не ў Беларусі. У 80-х годах, як і ў 70-х. Ён быў у Расіі, у Маскве, там, Петербургу. Не шмат такіх быў цэнтраў. І ў мяне былі шматлікія кантакты з гэтымі людзьмі. І я шмат чаму навучыўся, таму што іх ўжо быў, несумненна, досвед, якога у нас не было, мы толькі пачыналі рабіць першыя крокі. Таму это конец 80-х, 90-х, пачатак 90-х, это першыя гады ідэйнай апозіцыі, якая оформілася найперш была ў Беларускім народным фронце. Гэта тое, што рэальна магло супрацьстаяць рэжыму, ідэйна супрацьстаяць, не проста супрацьстаяць як апозіцыя, а ідэйна супрацьстаяць. То есть яна была больш, то есть ідэі былі больш гуманістычныя, больш этычныя. Таму і можна назваць, што это была ідэйная апозіцыя. Не проста, скажем, адхіліць аднаго і стаць на яго месца. Любым шляхам, неважна якім шляхам, гэта нічого не мяняе, в прынцыпе, ў грамадстве. А ідэйная апозіцыя, якая адмаўляла гэту сістэму і лічыла, што эта сістэма павінна быць зменена, эта сістэма павінна быць больш гуманістычная, больш справядлівая. Але паколькі я ўжо сказаў, што у грамадстве ішлі вельмі дэструктыўныя працэсы з аднаго боку, а у заходніх каляпалітычных груповак, у тым ліку і фондаў, склалася ўжо пэўная практыка з такімі краінамі, а гэта практыка ўжо тады падвергалася рэзкай крытыцы. Калі уважае поле дзеяння, што тады падвергалася крытыцы. Таму, несумненна, яны звярнулі ўвагу і на нашу краіну. І першыя гады, там, напрыклад, 92-й, 93-й год, 94-й, яны упрыглядаліся, хто тут ёсць хто. Яны кантактавалі ў той час літаральна з усімі, яны не рабілі выключэнняў. Ім трэба было разабрацца ў сітуацыі. У тым ліку кантактавалі і з групамі, якіх мы сёння лічым ідэйнай апозіцыяй, з патрыятычнай апозіцыяй, і нават з тымі, хто
прямо говорю, ідентифікував себе з групами супротиву. Ось я знайшов правильне слово, правильно вираз, групи супротиву. Я, наприклад, менавіта до этого. Тому я починав свою дисидентську діяльність. Ось. І для мене рух супротиву, ось гвалту, несправедливості, злу, яке є в громадстві, це було в основі лежало. Ось. А не ніякі політичні амбіції. Я навогул не відношу до себе до публічних особ і не люблю публічну політику. Ось. Ну. А вот что-то близкое, то, что было у той же Чечні. От Джохар Дудаєв, таким чином, так повне відмовлення, що було в Новодворській, повне відмовлення системи, але не повторення цієї системи, тільки у некій іншій формі. Ось. Це вельми важливо вот это для розуміння. Ось. Тому ось у мене були контакти з ними, але хутко вони розібралися, хто тут є хто. Ось, і почали, скажімо, формувати вже, я маю на увазі, це коли політичні заходні групи, почали по собі формувати тут певні структури. Ось, спочатку це починалося менавіта з Об'єднаної громадянської партії. Ось, тому що це партія чиновників, партія номенклатури. Ось. І від початку так формувалося, і так навіть і прописувалося в документах, як партія предпринимальників. Я вже докладно не пам'ятаю, але партія номенклатури, одним словом. Ну, ось. Вони ніколи не були партією супротиву. Тобто та, яка здольна була організовувати ніякий супротив режиму. І тому многі починали з супротивництвом з цим режимом. Практично, амаль усі. Я маю на увазі видні особи, які там були, вони вже починали супротивництво з режимом. Ось. А потім, коли режим їх відвергав, ось, чи коли це, скажімо, вже переходило все межі для їх самих особисто, ну, то що кожен з цих чоловік мав свої амбіції. А реалізувати там свої амбіції було складно. Ось, тому що там тільки один вирішав усе. Не всіх це задовольняє. Там по різним причинам, але ці люди були відвержені цієї системи, і вони всі оказувалися в цій об'єднаній громадянській партії. Іменно з об'єднаної громадянської партії і почався цей процес розложення ідейної позиції. Ось. Тому що вони устраивали собі шиковні різні семінари, там, ось, зустрічі і так далі. Ось. Для нас тоді це було навіть просто дивно глядіти, знімалися дорогі готелі, ось, банкети і так далі. Для нас, для єдиної позиції, це було просто щось, ну, з ряду вон виходяче. Ось. Ну, але ця ситуація була, тому я і називаю це, і така дійсно, потім у ОГП вона і продовжувалася, тому я їх і називаю партія аферистів. Ось, партія номенклатури, партія аферистів. Ось, вони завжди крутилися там, де є гроші, як от і зараз. Що таке сьогодні офіс Тихановського? Це офіс ОГП кришечку модифікований, змінений, ось, але то саме, обновлений, але це офіс Об'єднаної громадянської партії. Ось. Ну, і вони завжди мкнулися. Для їх головне було це влада. Влада, скажімо, місце в парламенті і так далі. Но для мене це ніколи не було метою, абсолютно ніколи. І таких, як я, було, що у фронті переважна кількість. Тому ми були завжди на вулиці, ми були, скажімо, були в супротиві, а вони, значить, тусувалися у других місцях. Але потім, коли вже розібрали, значить, заходні політичні груповки, я їх так називаю м'яко, хоча на самій справі, я їх кваліфікую криху інакше. Заходні політичні корупційно-мафіозні груповки. Ось. Ну, то, як їх називають, хоча я не прихильник Трампа, але вони вже ту язву якби скривають. Вони показують її сутність зараз, хоча я зовсім, тому що команда, трампівська команда і трампізм – це породження ось цієї загниваючої старої системи. Ось. І так було, наприклад, у 30-ті роки у 20-му столітті в Європі. Ось. Що породило фашизм? Породила менавіта стара система загнивала, і вона не могла вирішити проблеми, які наростали у громадствах. І тому прийшли люди, які пропонували легкі рішення.
Зато команда Трампа робить те саме. Ось. Ну, так ось, вертаючися. До ще ті груповки, заходні політичні груповки, в які вже міряють довгу практику праці з такими країнами, як Білорусями, я не зрозуміло, спочатку пішли сюди, передалися, вийшло. Потім вони почали створити свої структури. Не партийные, потому что, ясно скажем, это не працевать под партами, это для их не самый комфортный вариант. Вот. Тому они имкнулися до этого вище. І почали формувати свої групи. Ось так возникли різні фонди. Ось. Я їх сьогодні уже позабывал, ну, уже узрост я позабывал, как называется, ну, куча фондов возник. Вы можете поглядеть, там, ось, в ті годи, там, по громадському самокеруванню, ось, там, были, там, значит, фонды, там, некие незалежные прессы, и так далее. Куча всяких фондов было створено. Але самое основное почав формироваться такі на больш системному уровне, это то, что вот мы сегодня уже ведаем, это по всей, была створена структура по всей краине, структура ресурсных центров. Структура ресурсных центров. Именно это туды, праз эти ресурсные центры, по узгодению з ними и почали накироваться основные ресурсы. Накироваться ресурсные. И эти ресурсные центры были у каждом региональном центре, потом они створали свои еще филиалы там, у районах, где это магчимо. Ось. И тем самым ось, фонды, заходние те фонды, ну, это формально ж йдеться про фонди, якби про заходнє фінансування. Фонди таким чином, їх діяльність була відрізана непосередньо від громадянської супольності. А громадянская политическая, то есть возник посередник. Мало того, что посередники у Польши были, там, у Литве, там, у інших країнах, про які йшло фінансування. Ось, тобто напряму ніколи не було. Але появився посередник непосредственно у Білорусі. Ось. Но. Эти люди ніколи не удельничали у протестной деятельности, у такой отказной политической деятельности, ось, потому что это небезпечно. Ось заўсёды. То есть любое політичне діяння, скажем, діяння, якое накіравано не так, як гэта хочуць улады, это заўсёды ты бярэш на сябе сур'ёзную адказнасць, это небяспечна. Ось там пачала фарміравацца ось такія групы, дзе людзі хацелі проста добра больш-менш так уладкаваць сваё жыццё, і ў той жа час нічым не рызыкаваць, але ў той жа час і прыгожа выглядаць. То есть это яны дэмакратычна настроеныя, яны за перамены і так далее. То есть рыторыка вельмі прыгожая, і болей таго, скажем, нават вот патрыятычная рыторыка пачала фарміравацца. Разумела, то ўсё было павярхоўна, яны ніколі не былі шчырымі патрыётамі. Ну, вось, таму што для іх патрыятызм, то калі яны разумеюць так, вот калі у іх поспех, вот тады, скажем, яны і за Беларусь, і за ўсё. Калі гэта і ад ім няма гэтай выгоды, то Беларусь на другім, на трэцім плане. Ось. То, што мы бачым і сёння. Але это пачала фарміравацца тады. А калі б гэтыя рэсурсныя цэнтры існавалі самі па сабе, ось, то Бог з імі. Нам што, шкада іх гэтых заходніх грошаў? Ну, не, абсалютна не. Ось. Але справа ў тым, што яны пачалі разлагаць вот эту ідейную пазіцыю, то есть яны пачалі ўцягваць людзей. Ось. Ну, а люди, что многие політичної діяльності розбирають життя чоловіка, коли серйозно займатися. Ось. І вони на гэтым гуляли. Ось. То есть у людей проблемы, они там где-то там оказывали підтримку, втягували, все, і туди пересікали. Як тое саме було і у АГП робило, то есть і на усяк, скажу, і своїх кадрів не було ніколи. Ось, тому що номенклатура, яка наш не буде на вулиці, ось номенклатура, це не є функція. Ось. Ну, тому їх завжди організувати навіть невелику ніяку протестну акцію була проблема. Ось. Я, от, наприклад, починав свою діяльність, це з Могилєва, ми там проводили літерально так, кожен тиждень акції.
І вони, коли за год там правядуць нейкую одну акцію мікра, то гэта быў у іх уже вялізны поспех. Вось. Ну, то таким чином. Тому это не было, ніколи не была это, не идейной, это такая псевдолиберальная эта партия. Я нашли себя либералами, хотя им до либералов, как мне, до королевы ангельской. Вось. И они, докованные люди, они навіть не ведают, что такое, значит, это классичный либерализм. И либерализм, разумеется, дозволенность. Это не отсутность хоть никаких этичных обмежеваний. Ось. У їх навіть поняття нема, що таке етика. І ці люди, скажімо, говорять про некий ліберальний. А що таке класичний лібералізм? Це визволення народів. Це, значить, коли Перу був визволений чоловік, він справді отримав прави. Ось. Можете пояснить, что такое Белорусский ресурсный центр? Что это такое? Да, я зараз скажу, я крышечку просто сказал про либерализм, потому что это, многие в этом блытаются, скажем, что это псевдолиберализм, вот называется это левым либерализмом, что это глупо, это еще уявление 19 века и формулировки. Вот. Сегодняшний либерализм, значит, это неолиберализм у своей такой стадии, когда он уже начал разлагаться, потому что его опановали паразитичные группы. И то, про что мы зараз говорим, это есть паразитичные группы в выгляде там фондов, там разных політичних этих заходних групп. Это социопаразитичные группы. Так вот, эти социопаразитичные группы начали формироваться и в Беларуси. И ресурсный центр, это был один из наибольших ярких, скажем, это прикладов это. И они были сформированы не просто, они были сформированы системно. То есть они пронизывали, скажем, это, всю, скажем, громадянскую супольность, и они были размещены широко территориально, и они могли уплывать, скажем, на ситуацию. А кто их создал и для чего? Какая была цель? Что это такое, как это выглядело? И они под выглядом формирования громадянской супольности в Беларуси. Это, несомненно, было актуально. Але там все зводилось к тому, что, значит, техникой працы с теми ж фондами володало только узкое коло людей. И к этому никто лишний не подпускался. Ну, коли паспрабавалі, ось я там, Владимир Роўда, яго уже нема, Геннадий Грушавы, у конце 90-х годов паспрабавалі эту змяніць ситуацию для того, каб рашэнне аб тым, якія структуры павінны фінансавацца, под якія проекты, чтобы это абмяркоўвалася больш широка, вся эта групповка паўстала супраць катэгарычна. Более того, одно из своих первых посещений, когда они размерковали так называемая, была такая программа «Малых грантов», и они запросили меня. Ну, покольки все ведали, скажем, что человек, соправды, этому все свое життя фактично посвятил, высокий был авторитет. Ну, але коли я почав на этом посещении отстаивать не то, что я пропоновал, а то, что пропоновали інші, а я лічив, что это больше годное, и больше принесет корысти, этой публике надзвычайно не сподобалося. Потому что им надо было, чтобы в своем узком коле они там размерковали, кому потребно. Все, больше на меня не запрошали. Больше того, скажем, хотели навіть это меня зганьбить, но это у них не отрималося, потому что это было им складанутый момент зробить. Это не сённяшні, коли вот на чужой территории, где они мають підтримку, и им легко можно скомпрометовать любого, ну хоть святого. Вот таким чином. Там у Беларусі ще в ті годи це було складано зробити. Але і нам удалось, скажем, это серйозно, а это были, що таке Роўда було, та керівник асамблеї неврадових організацій. Ну, але покольки я з ним супрацовничав,
то и у нас были близкие подходы. Еще Владимир Грушевый, это Чорнобильский фонд, огульновядомый, який вывез там десятки тысяч людей з зараджених районів. То був авторитетна особа. І там, я вже не пам'ятаю, хто з нами ще був. І ми проїхали по всім регіональним центрам, поговорили з людьми і хотіли сформувати такі регіональні центри, де б на їх форумах приймалося рішення об тим, які організації, скажімо, можуть бути підтримані, щоб це було відкрито, сумлінно, з громадською користю. Ці ресурсні центри повстали супроть категорично. І сутність цих центрів була така, гроші, скажімо, да, чим-то їх діяльність була і корисна. Нельга, не буває чорно-біле, але коли брати у цілому, це було розложення, скажімо, цієї ідейної опозиції, поступово крок за кроком. І що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день у нас немає опозиції. Але це почалось тоді. От на сьогоднішній день білоруської опозиції є просто нема. Тому що ті структури ЄС, які тут називають демсилами, ці сили створені, скажімо, вони возникли не в винику внутрішнього політичного процесу, вони створені зверху, вони створені з внешніми силами. Нав'язані білоруському громадству, а партій практично нема. Громадські структури, які були у Білорусі, діяльничали, практично нема. То, що діяльничать тут, діяльничать тільки тоді, коли є фінансування. Коли гроші є, це зручна система для цієї нової групи, яка утворилася навколо Тихановська. Я нічого не говорю про Тихановська. Тихановська, звісно, чоловік абсолютно в політичному плані був не підрихтований, і тому дає найменш претензій. Зрозуміло, я був час розібратися, хто навколо її, тим не менш, але їй вже к цьому часу подобалася її ця роль, і вона вже з цієї країни вже вискочити не може. Хоча то, що я ведаю, ось ці відгуки людей, які з нею розмовляли і говорили, що вона чудовно розуміє, що відбувається. А я окружила групу аферистів, і тому не випадково, що там оказалися основні фігуранти з той же об'єднаної громадянської партії. Але там же оказався і Франк Вечорка. А що таке Вечорка? А Вечорка був один з керівників ресурсних центрів. Його центр був «Супольність». И он с номенклатурной семьи. То есть, вельми близкие по сутности. І зрозуміло, що його син, він рос побач з ним, він все це набирався, він це бачив, він в цьому удільничав. І тому він, і що було в 99-му році з фронту, тому що там вельми мало хто розуміє, коли поділився фронт. Фронт поділився, конечно, не тому, що, скажем, головна причина, не тому, що там некие прошуки там були Кремля и Віка. Все це було. Тому що тоді, справді, заходні політики лічили, що треба демократизувати Білорусь праз Росію. Але головний фактор не цей. Головний фактор внутрішній, і він заключався в тому, що у фронті сформувалося, значить, ліберальне крило. І це ліберальне крило, врешті-решт, скажу, некоторі навіть потім перейшли в партію ГП. І тому воно і замкнулося. І, значить, одна моя розмова з тим же Віцуком Вечорка, я коли йому сказав про вельми деструктивну роль об'єднаної громадянської партії у білоруському політичному процесі, він мені сказав, ну що, вони ж уже зовсім інші, вони змінилися. Вони ж так само вже і на вулиці, і так далі. От вони замкнулися сьогодні в офісі. Но там только Вечорка, там никого больше фронта нема. Там это старые идейные оппозиции практически никому нема, а только ГП. Но ГП ніколи не була ідейної опозиції. Коли надо, вони кормилися в Москві. Коли надо, вони кормяться тут. Де можна, там і кормяться. Тому я говорю, це партія аферистів. Так ось, але були не тільки ресурсні центри, хоча ресурсні центри стали виконувати в супольності, в громадянській супольності, ось таку, як би скажемо, станову роль.
становую роль, тому што праз іх ішло фінансаванне. Ну, а грамадскія ініцыятывы, конечно, многія не могуць, скажем, без падтрымкі неяк наладзіць сваю паспяховую дзейнасць. Вось это цяжка. Ну, напрыклад, паколькі у нас была самая моцная рэгіянальная арганізацыя, мы падтрымлівалі многія другія рэгіянальныя арганізацыі, то эту ролю, напрыклад, у Магілёве выконвалі мы. Мы падтрымлівалі самыя розныя ініцыятывы. Ну, вось. Але гэта не ператваралася ў карупцыю, таму што мы не былі карупцыянеры. Вось. Я, напрыклад, это прымаў рашэнне, скажем, з маёй падачы прымаліся рашэнне, вось. Я сабе шкадаваў шкарпэткі купіць, а аддаваў, а фінансавалі на сотні тысяч. Это было сур'ёзнае фінансаванне. Вось. Я пакуль і самі здабывалі грошы. Вось это. Правильно, и можно перебью, правильно я понял, что вот эта позиция белорусская, включая партию, Объединенная громадская партия и вот ресурсный центр, это было выстроено номенклатурой, бывшей номенклатурой, советской еще. То есть те люди, которые просто были в той системе, они выстроили эту оппозицию. Гэта, ну, как, к примеру, партия ЛДПР в России. Да, это, тут ёсць сувязь, але значит, номенклатура нічого не будовала. Номенклатура сюда приходила для того, каб свердзіць свае амбіцыі, яны адразу вылучаліся, там, напрыклад, там, у парламент, там, на прэзідэнта і так далее. Работы на низу яны ніколі не займаліся, нават на ўзроўні грамадзянскай супольнасці. Это быў другі эшалон. Хто такі Міленкевіч? Міленкевіч працаваў у горкаме, значит, у гарвыканкаме у тыя гады, у 90-е. То есть он был другі эшалон. Он был побач. Хто такі Васількоў быў у Магілёве? Ён працаваў, скажем, у Габрусева, які быў кіраўніком выканкама, яго намеснікам працаваў. Тое самае ў другіх. Это людзі, быў другі эшалон, які стаяў побач з номенклатурай. Вось яны гэту працу ўзялі, таму што эти людзі ўжо ведалі, што такое чыноўнічая праца, то есть это, як эта сістэма працуе, як скажем, гэту сістэму лепш впісацца. Это, я бы сказаў так, это людзі-канфармісты. Это людзі-канфармісты, прыстасаванцы, якія заўсёды глядзяць, што ў канкрэтнай сітуацыі будзе для іх найлепш выгодна. Яны не ідэямі іх это кіруюць. Ідэя – это інструмент для іх. Инструмент, то есть якую, скажем, трэба прикрыцца ідэю, скажем, говорить про ідэю громко, але гэта только инструмент для дасягнення асабістых мэтаў. Ну, вось гэта вельмі важна. Именно то, што гэтыя людзі, яны, я ж говорю, прыйшлі гэтыя фонды, спачатку прыглядаліся, яны глядзелі, хто ёсць хто. І вот яны іх нашупалі. Яны самі свае паслугі прапановвалі, это дакладна ведаю. То есть это тут замены просто ішоў контакта, і гэта людзі прапановвалі. А яны выбіралі не такіх, як я. Я так умоўна говорю, я не збіраю себе выпячваць. Яны выбіралі вось такіх. З такімі можна заўсёды дамовіцца. Са мной дзяліць бабло не дамовіўся ніколі, ні пры якіх умовах. Вось. Калі б мне трэба было бабло, я б стаяў каля кармушкі тут. У мяне ёсць дастаткова і ведаў, і досведу. Но я ніколі не стану. Вось. Таму гэта была дабрана пэўная публіка, і вось яна ўсё больш, скажем, это разрасталася, яна абрастала другімі, ну, напрыклад, што вызвала гэты ресурсны цэнтр, паралельна ж фарміраваліся там праваабарончыя арганізацыі, вось там розныя там іншыя структуры, напрыклад, вот тое ж самае па грамадскаму самакіраванню. Якое тады было грамадскае самакіраванне? Тады ў гэты момант надо было вырашыць праблему, што рабіць з рэжымам, як ад яго пазбавіцца, якое грамадскае самакіраванне. Ну, вось. Калі дыктатура ўмацоўваецца. Ну, вось. Але вот па такімі крышамі, пад рознымі стварылася куча яшчэ фондаў, апроч ресурсных цэнтраў. Это говорит, што, скажем, эта раковая пухлина разрасталась. И врешті решт раковая пухлина к 2020 году она съела все. К 2020 году у нас практично громадянской супольности это оставались только опошние рештки. А после 2020 года практично, скажем, все было знищено. И вот на сегодняшний день калі грамадзянская супольнасць тут мае нейкае фінансаванне, і яшчэ неяк тут это цепліцца за кошт заходняе фінансаванне, то, што і дадуць. Піша, ні адной партыі няма. То, што называюць партыяй, то, скажем, это один чалавек, например, это два, якія ездзяць паўсюль, як быццам бы яны прадстаўляюць партыю. Партыю няма.
То есть, тому я говорю, оппозиции на сегодняшний день нема. А то, что есть, это штучно створено и сверху навязанное. Это вельми важно. И тому Позняк говорить это еще с таким эзоповым языком. Я не хочу называть своими речами, я есть подставы для этого не называть своими речами, не называть своими речами. Вот. Ну, але это зусім не оппозиция. Ни левая, ни правая, это выключно я их называю, так как они повинны называться, когда подходят системно, это социопаразитичные группы. Им все ровно, из яких границ этим финансирования. Им все ровно, под якими идеями. Надо под христианские, станем под христианские. Надо под либеральные, станем под либеральные. Надо под патриотичные, под это можно выбить финансирование, станем под патриотичными. Вот гэта их сутнасць, галоўная их сутнасць, не ідэйная. Нема ў іх ідэяў, у іх одна ідэя. Это асабісты поспех. Ну, але гэта добра ўпісваецца в сённяшнюю парадыгму грамадству. На чым пабудаваны не толькі ж тут в Беларусі, скажем, ці в России, па ўсім свеце. Ён пабудаваны менавіта на гэтых прынцыпах эгоізма, прынцыпах поспеху, прынцыпу прыватнай уласнасці, на то, что фактично принадлежит усім. И какая у нас демократия? У нас демократия, это на самом справе, это вот никто про это не говорит, але это манипулятивная демократия. То есть хто лепш зможа зманіпуляваць усё астатняй масай, тот і мае поспех. Вот у США пришел популист. И вельмі небяспечны популист. Для Беларуси тут, в сувязі со зменой этой политики, это нясе, скажем, пэўныя шансы, але в целом для свету это крайне небяспечная ситуация. Крайне небяспечная ситуация. Я не буду тут это распаўсюджваць, это сегодня про это вельмі шмат пишуць. А чему я говорю, скажем, казалось бы, это белорусский патриот, казалось бы, нам это выгодно. Потому что, когда ты кируешься этичными принципами, а не только принципы некой политической группы, то ты глядишь на свет, что это даст свету в целом, что даст громадству. И это для тебя головное. Тому головне, скажем, свет делится, скажем, люди, которые идут этичным шляхом, и люди, которые идут, скажем, эгоистичным шляхом. Эгоизм – это зло. Значит, не эгоистичный шлях – это ты, значит, имкнешься робить, что можешь доброе. То есть это шлях добра. И вот змагання поміж добром и злом. Вот что главное, а не змагання поміж либерализмом и, скажем, там, и патриотизмом. Вот у либерализме вельмі шмат что каштоўна, оно вельмі шмат что принесло человечеству. Оно освободило человека. И оно створило некое право, якое до этого не існавала. Но як и христианство, этой особой с эгоистичной свядомости во что перетворили, то докладно так они перетворили и либеральную идею, але докладно так они перетворили и патриотичные идеи. И они все доводят до абсурда. Там вот эта система, якая, я просто показал в 90-х годов, як она почала загнивать. Але я подкрещу, что это уже было до того, як у нас почалося. Нам это просто было уже привнесено. И те группы, когда политичные, которые сформировались сюда, это же час, уже десятки годов иснували, имели практику в інших країнах, и они эту практику на нашей краине только повторили. И вот сегодня командская Трампа просто нарыву ты ускрывает, показывает, что это такое. Почему западным фондам это было интересно так делать? Искать тех, кто просто могут быть удобными, и с ними сотрудничать, хотя они ничего не будут менять. Вот то, что высветилось сегодня по Украине. Трампом называет там фантастичные личбы, по-моему, на Украине. Но Зеленский говорит, скажет, а мы это не отримливали. И что высветляется? И это уже со слова Маска. Что оказывается, что эти гроши оседали у тех же фондов. У тех же фондов и певных особов, певных чиновников.
А я от своїм хлопцям показував одну картинку, як один конгресмен Злучених Штатів там показував, які значить, порушення правового чоловіка в Білорусі, але робив це вельми хитро. Не тільки про порушення прав, а там де-нибудь Габон, там, я так, до прикладу, я вже не пам'ятаю, там інші ще які країни. І ось він показують там у Конгресі. Для чого він це робить? А для того, щоб вибити фінансування під це. Ось. Ну, коли выбивать фінансування під некий фонд. Ну, невже, скажімо, цей фонд не віддячить цьому конгресмену належним чином? Ну, ось. Це що зв'язано. Але це так просто, значить, система має самі різні форми і самим різним шляхом цей процес відбувається. Тому це тільки один такий маленький приклад. Ось. Самый справный механизм дзейнічае вельмі шмат. То есть это у гэтым зацікавлена заходнія палітыкі. Таму што ўсе калі паглядзець это большасць з іх, то калі ёсць хоць малейшая магчымасць, скажем, набіць сваю кішэню, яны гэтым цудоўна карыстаюцца. Это не зусім это не навіна, увесь час это ўзнікаюць гэтыя сітуацыі, это только што публічна ўзнікае. А внутрі купні, ну що на гэта будуецца. Ну, як гэта, наприклад, значить, літають на самолітах там для того, каб себе там на дачі побити. Ну, це так, просто для прикладу. Ось. Ну, куди більш хитрі, більш витончені механізми, не то, що там от, бачно для публіки. Ось. Наприклад, гульня на фінансових ринках, я частково працював у бізнесі і ведаю, ось, королевские дворы удзельнічаюць у мошенніцкіх фінансовых аперациях на мільярды доларів. Ось. Ну, это гроши, якія, скажем, это были пасля падзення Германии, там это удалося захапіць. Оказывается, гроши крутятся менавіта там, у мошенніцкіх схемах. І в этом удзельнічаюць зусім не выпадковыя люди. Але это вбок, зноў жа вбок, это можна говорить до бесконцасці. Ось. Але што тычыцца Беларусі, то менавіта актыўны працэс разложення пазіцый пачаўся пасля 1994 году. Таму што ўжо свабодная палітычная дзейнасць ужо была вельмі абцяжарана. Ось. І таму стварыліся умовы менавіта для такіх працэсаў і для такіх структураў. Ось. То есть під виглядом, як быццам бы это громадских организаций, то, что туды еще не подвергалось неким гонениям, это было свободно. Ось. И туды, зразумела, значит, легко было притягнуть людей. Ну, как это не подпадает, скажем, ты як быццам бы патриот и так далее, ось это и демократ, и в той же час ничем не ризикуешь. То есть таким чином шел активный отток людей, которые до гэта пришли, подтримали идейную оппозицию. Ось. То есть пачаўся распад оппозиции, пачалі стварацца розныя партии, там, фонды и так далее. Ось. И врешті-решт эта партия, значит, пачала вот сапраўдная оппозиция, пачала весь час звужацца в узкое коло становілася все меньше. Так вось я яшчэ про фронт не даварыў, в 99-м годзе. Вот выдзелася ліберальнае крыло, вось, якая лічыла, што трэба змаганне перавесці, скажем, у іншую плоскасць, чыста у партыйную. Вось. То есть партия, скажем, официально зарегистрированная, скажем, улучшает свою программу, скажем, выходит на выборы и так далее. То есть чисто официальным шляхом, так как дозволено уладами. Як дозволено у межах гэта. Не ризиковано до певної межі. Ось. Ну, а просто так змагатися на вулиці, це вельми небезпечно. Ось. І тому і паралельно партії почали створюватися різні фонди, інші структури. І тому вже у 2001 році, коли Гончарика, спочатку Домаша, потім Гончарика вилучили, оборонять выники выбору уже было нема кому. Это вот знаковый момент.
абараняць вынікі выбараў. Яны сабраліся пасля того, як выбары адбыліся, сабраліся, скажем, все эти партии и так далее, сабраліся, уже вылучали там на министров и так далее, уже делили портфели. А абараніць было няма кому. Вось гэтыя выбары, якія яны лічылі, што яны выйгралі, ну вось, абараніць не было кому. І вот гэта, як, скажем, 2001 год, он фактично стаў апошнім таким рубяжом. Вось. Калі ад ідэйнай пазіцыі ўжо практычна нічого не засталася, а это, што ўзнікла, яно не здольна было супрацьстаяць рэжыму. Яно было здольна удзельнічаць толькі у тым тэатры абсурду, які прапануў сам рэжым. І кожны раз удзел у гэтым тэатры прыводзіў толькі да горшых наступстваў увесь час. Да яшчэ большае зачышчэння, яшчэ большай зачысткі палітычнага поля. І таму то, што людзі выйшлі ў 2020 годзе, да гэта палітычныя партыі, як і старая грамадзянская супольнасць, не мела ніякага дачынення. Это подросло новое поколение. Вось, многие из них смогли, значит, дзесьці ўжо пабыць там у бізнесе и так далее. Вось, и хотели себя реализовать. А реализовать было немагчыма, потому что кто хоть крышечку вярцеўся в белорусском бизнесе, ведае, что у любой час до тебя могли прийти, тебе, скажем, это забрать усё, ты увесь час повинен был носить гроши для того, как мог існаваць и так далее. Вось, я, скажем, это... І в такім стані малы і сярэдні бізнес увесь час быў гэтыя гады. І ясна, скажем, накапіўся пратэст. І што такое была рэвалюцыя 2020 года? Это была, калі вось старая тэрміналогія, это мелкобуржуазная рэвалюцыя. Это рэвалюцыя сярэдняга і малага бізнесу, сярэдні клас. Сярэдні клас. Ну, зразумела, што быў і больш буйны бізнес, вось. Але бізнес гэты, у цэлым задавальняла сітуацыя, таму што яны мелі кармушку, то, што ім было выдзелена. І чаму ўзнік менавіта Бабарыка там яшчэ? Ну, таму што яны былі крышку вне сістэмы. Яны былі звязаны з Расіяй і спадзяваліся на падтрымку Расіі. Таму што ўнутры высунуцца буйному бізнесу, усе добра разумелі, не ўспеў ты высунуцца, галава збрыта. Голова збрыта. Але в этом и была помылка Бабарыкі. Он спадзяваўся на Россию. На Россию, скажем, на сённяшнюю Россию, на бандыцкую Россию спадзявацца немагчыма. И они стали закладниками вот своего глупства политичного. А самое важное, скажем, что это было вот повстание было вот это нового классу, который начал формироваться. Это не было организованной оппозицией. Оппозиция не имела значения. Потом идейная оппозиция унесла у этих людей, в свядомость этих людей, конечно, унесла и то, что точно робила и до этого, вот это национальные идеи, патриотичные идеи, тому не лапчи, почали лунать натовпом, як на початку Сергея, забыв його вже прозвище, який сидить, Чихановський. Не лапці там, які білі полотнища, а почали лунати вже червоно-білі стяги. Тобто та праця, яку ми робили, вона, звісно, дала виніки, але опозиція, значить, ніяка ні ліберальна, ні патріотична, ось до того, що відбулося у 2020 році, прамога дочинення не мела, тому що її вже не було. Її вже не було. К 2020 году оппозиции не было. Вось. Тому и тут, когда мы уже тут опынулись, то вот моя спроба организовать что-то на партийной основе в 2023 году показала, что уже сформировать нема чего. Нема чего. Вот я предпринял, значит, вельми рашуче намагання в этом накірунку, и ничего не отрымалось. Потому что нема. Мы организовали акции, як там, ультиматум, акцію ультиматум. З партійних функціонерів, які я ще чув, ні одного не було на акції, ні одного. Це прямое свідчення, що від старої опозиції нічого не зосталося.
Вось. А засталося только тое, што ў пазіцыі то, да чаго дайшла пазіцыя, да таго мярзотнага стану. То есть на чале партыі выдзелася паразітычныя групоўкі, вось, якія не здольныя да нейкага адкрыта супраціву, але карыстались просто гэтым становішчам сваёй этой, значит, публічнай пазіцыі, што он там кіраўнік партыі, для того просто ўмаладкаваць свае справы. Вот гэта мы сёння і бачым. Вось. Гэта людзі, вот іх это сабраў вакол сябе Лябечка. Вось. Вот. Калі надо яму, як у кішэню яго, калі надо, он там 10 там іх пакажа, вот, глядзіце, у нас тут это палітычная партыя, скажа, мы ўсе разам і так далее. Ну, але это ж ганебная роля. Это, ну, так, горшай ролі просто придумать немагчыма. Ну, і яны ўсе сидят спокойно. Вот. Ну, таму гэта вельмі важны, то, што вот гэты працэс разложення апазіцыі, які пачаўся яшчэ ў 90-х годах, пачаўся где-то ў 92-м, 93-м, там ще толькі ішоў, прыглядываліся да нас, а ўжо ў 96-м годзе былі сфарміравана сетка ресурсных цэнтраў. Праз 2 гады пасля выбараў. Вось. Таму што тады знікла магчымасць для дзейнасці такой адкрытай палітычнай дзейнасцю, і яна хавалася пад рознымі іншымі маскамі, пад выглядам тых ресурсных цэнтраў, там розных фондаў і так далей. Вось. І ў выніку зніклі ті ресурсныя цэнтры. Все. Можна лічыць на гэтым. У 96-й год, это хочу падкрэсліць, тому што это мало хто ведае, это быў апошні год супраціву беларускага. В 1996 году это белорусский сопротив потерпел поразу. Это было 26 красавіка 1996 года. Вот. Тогда это был переломный момент, когда режим атрымаў поўны карт-бланш после того, как смог переломать ситуацию. Вот. После уже 96 года все шло только все по неспадаючай далей. Вот. Таму вот такі гэты працэс, ён, як бачыце, не зводзіцца к тому, што там нейкія вот асобныя людзі, дрэнныя, калі туды пасадзіць другіх людзей, то ўсё будзе наш. Нічого падобнага. Значит, нічого не зменіцца. Надо мяняць сістэму. Пасадзіць сёння хоць каго туды, хоць святога, ён нічого не зробіць. Сістэма ўжо так наладжана, яна працуе. И он только себя скомпрометует там. Вот, когда он святый, он скомпрометует, его просто выпруть и выкинуть. No. Тому и мы, когда в 99 году спробовали поломать ситуацию и сменить на некие конструктивные речища, врешті-решт мы зрозумели, а это были далеко не опошние люди, які за это взялись. Мы зрозумели, что это бессенсовно. Систему мы не переначим, не перелаймаем. И тому мы оставили эти спробы. И все. И вот 2001 год показал, что осталось от оппозиции. 2001, а не 2020. Что ничего не осталось. И систему, получается, менять не только вот белорусскую, да, а в целом вот эту... Да. Тому вот эта система, якая загниваючая система, яку я называю псевдолиберализмом, ну, я можно сказать, неолиберализмом, но это загниваючая система, якая, и это люди отчувают, люди это бачат, и тому вот появляются те особы, которые пропонуют легкие решения. Легкие, хуткие, неоткладные решения. На самом деле это голый, когда это брать политичным языком говорить, это бонапартизм. Это голый бонапартизм, який немаведомо куди вынесе. А сённяшні свет, он и без того вельми небяспечны. И мы фактично приближаемся до вельми небяспечных часов. Я не буду уже говорить некие іншие громкие слова, но вот недаремно, что это есть такие атомные часы, как они там называются, а часы это судно дня. А это группа интеллектуалов, там якая, значит, глядит ситуацию, значит, это, и они передвинули эту стрелку
Яшчэ там на некалькі дзяленняў да гэтага судна дня. І яны правы. Мы сталі бліжэй. Вось. І зараз это вось, я сёння очень заняты чытаў цудоўнейшыя артыкулы, потому что то, что вот эта команда, яна бурыць старую сістэму, да, яна ўжо працавала вельмі дрэнна, яна ўжо загнівала, а это зусім не значыць, што мы павінны бурыць усё да основы. Там было основа-то была правильная. Вось. Основа была правильная, а то, что, во что ператвараюцца сами люди, это уже другая справа. Вось. Таму значит, любые вот такие революційныя змены ў часы, калі у людей уже в руках знаходзяцца звыш тэхналогій, вось, это вельмі небяспечна. Одна справа, это сярэднявечча. Вось. Да, там могли знішчыць шмат людей, но это немагчыма было знішчыць усіх. Вось. Ну, потому что не было таких технологий. Зусім іншы 21 век. Ну, а калі это малпа з гранатай, то есть это со звыш зброей, со звыш технологиями, а психология малпы, вось, это надзвычай небяспечна. Таму трэба мяняць сістэму, але мяняць яе вельмі абдумана, сістэмна. Вось. Ну, але ж вот эти паразитуючыя групоўкі, яны супраціўляюцца гэтаму. Это не так просто зрабіць. Ну, і таму яны прыводзяць до таких сітуацый, калі з'яўляецца вот трампізм. Таму што яны супраціўляюцца, яны не хочуць зменаў. Яны хочуць, чтобы ўсё так і раней заставалася, потому что для іх гэта зручна. Вот. Таму і узнікае трампізм. Ну, ну, і я б здавалася, як павінен это наадварот, скажем, захапляцца, там, то, што робіць он пазняк, этим Трампом. Думаю, ўжо не захапляецца. Ну, а я зусім не захапляюся, тому што я гляджу ў будучыню, я гляджу ў будучыню сваіх дзяцей. Для мяне гэта важна. Ну, тому сістэму трэба мяняць адназначна. Я зараз про гэта не буду гаварыць, і што і як, у меня про это написана вот эта навуковая праца по міжнароднаму правапарадку. Ну, але то, як гэта зараз адбываецца, гэта вельмі небяспечна. А то, што адбываецца ў беларускай апазіцыі, гэта не толькі не дапамагае вырашэнню беларускіх пытанняў, это толькі усугубляе. Глядзіце, які асноўныя іх патрабаванні? Асноўнае патрабаванне зняць Лукашэнку. Неважна, якім шляхам. Усё астатняе для іх другаснае. А чаму у іх менавіта гэта наперадзе? Ну, таму што, скажем, сістэма іх, яны самі былі ў этой сістэме, сістэма іх адвергла, імі кіруюць помста, ненавісць. У іх няма другіх пачуццяў. Імі кіруюць неэтычныя матывы. Захаванне дзяржавы, для того, каб, скажем, гэта пабудаваць краіну, не толькі ім будзе утульна, а і астатнім утульна. Яны пра гэта не думаюць, у іх нават у галаве такіх думак не ўзнікае. Яны хочуць прыйсці да ўлады, каб будаваць эту краіну пад... І гэта вельмі ключавая фраза. Будаваць краіну пад сябе. Так, як ім зручна. У гэтым сутнасць іх паводзінаў. Калі гэта не разумець, тады немагчыма разабрацца, што адбываецца. А калі гэта бачыць, тады ўсё становіцца ясна. Галоўнае, яны хочуць прыйсці да ўлады, зразумела, яны зла не хочуць. Але благімі намерамі дарога в ад вымашчана, гаворыць. Калі няма глыбокіх этычных прынцыпаў, то што б ты не нарабіў, ты робіш толькі на зло. Таму што ты будуеш пад сябе, пад свой эгоізм. І ты грамадства робіш не лепшым, а толькі яно яшчэ больш паглынае ў праблемах. І яны прыйдуць такія. Яны проста то, што гэта не разрабавалі, яны разрабуюць. З этой лукашэнскай сістэмы не ўсё так проста. На самай справе многія галіны прамысловасці, яны у значна лепшым стане, чым у Расіі. Значна лепшым. Эта сістэма, конечно, змагалася за сваё выжыванне, але для того, каб выжыць, яна гэтым займалася, і сур'ёзна займалася. І ўсё-такі адна справа, калі крадуць там некалькі дзесяткаў прыбліжаных, а калі прыходзіць цэлая іх армія, як у Украіне.
Чому агресор напал на Украину? Да потому что Украина была ослаблена, потому что ее промысловость была знищена, потому что коррупция страшнейшая, потому что люди были крайне незадоволены. Тому и Путин и полечил, что плод соспел. И треба только маленькая или хуткая операция, спецоперация, и все питание будет вырашено. А где были в той час, когда это варье Украину раскадало и рабовало? А где были патриоты? А патриоты обслуживали эту мерзоту. Были в качестве вышибал у их. Значит, их интересы обороняли. Я весь час контактовал с этими группами, я им про это говорил. Ну, ось. Але, боже, то же самое відбулося і у нашій патріотичній опозиції. Ось. Апошній акорд. Коли в основе деятельности человека не лежат глубокие этичные принципы, врешті решт любая ідея заводить у тупик. Приводить к нечому супротилеглому. Чому это, значит, казалось бы, вот країна гине, а единства поміж патріотичними силами нема. Навіть спроби нема, значить, сконсолідувати свої намагання. Тому що кожен тільки глядить так, як йому вигодно. Тому там, де людьми керують найперш свої особисті інтереси, там завсёды, врешті-решт, ми отримуємо вельми дрянні виніки. То саме і тичиться і наше громадство поки що знаходиться на вельми низькому етичному рівні. І це тичиться і російського громадства, це вельми низький етичний рівень. Тому і така підтримка війни. Люди гинуть, але кому-то это дає тільки некие додаткові там, не преференції, а можливості. Тобто, наприклад, він пішов воювати, тут оплатили кучу грошей, сім'я живе. А то, що він там кості складе, це яка етика? Це крайне низька етика. Коли тут країна гине, скажем, а люди не могут собраться разом, где только выпрацовать некую огульную позицию, огульную стратегию, что робить в этой краине. А глядя, как только прилатковаться до фондов, то об чем это говорить? Это говорить об крайне низкой этиці. Але в таких краинах мы прошли этот шлях, под российской, потом под большевистской этой оккупацией. Про нас тут катилось все, что только можно было, изнищало нас, вынищало. Да ясно, что все лепшее, оно было вынищено. Оно просто было и в России, и у нас все было вынищено. И что осталось наверхе? Осталось люди, пристосованцы, конформисты. Життя так их формировало. Які не здольні супротистояти злу, які не здольні супротистояти этому режиму, не здольні в Росії супротистояти, не здольні у нас. Чому, наприклад, Прибалтика була піднялася у 90-х годах? Тому що уровень етики був вищий. Це дало можливість з'єднатися громадству. Был опыт прошлых и прошлый. И в Эстонии то, что... Да, и в Чехии, там и інших, скажем, это вельми важно. Уровень цивилизованности, уровень этики был больше высший. Это давало возможность для солидарных деяний. Нам обычно можно понять. У гэтым галоўна прычына, я і хацеў это тлумачыць, што тут это, калі б я только рассказаў про то, што былі там такія фонды паўтвараліся, гэта зло, не гэта. То, что Эстония, она же понимала, эстонцы понимают финский язык, и они смотрели финское телевидение, и понимали, и как-то просвещались, узнавали подробнее, что такое гражданское общество, демократия, а через какие-то там центры, которые обучают людей, какие-то маленькие группы, можно какую-то маленькую там создать, общинку там большую. Спасибо. Тому... Микрофон только возьму вначале. Да. Микрофон просто садится уже. Прям